6 сентября у нас зашла дискуссия по поводу Марии Колесниковой. У нас было пара таких человек, сторонников теории заговора, что это там российские ставленники, вот ее же не трогают. И я доказывала, что она наша, просто вот пока ее решили не брать, и скорее всего ее арестуют. И когда на следующий день я проснулась, и первое, что я прочитала про что Марию Колесникову задержали, я подумала, что надо быть осторожнее со своими разговорами. Это был шок, потому что на тот момент Мария Колесникова была для нас чем-то очень близким, потому что она появлялась в разных точках протеста. Она была там недолго, но вот она как-то все время была рядом. И казалось, что 7 сентября должны выйти все, чтобы ее поддержать. Но 7 сентября был какой-то обычный день. Мы, конечно, расстроились, когда на следующий день объявили, что будет марш в поддержку Марии Колесниковой. Мы прям такие счастливые туда пошли. Спачатку була анансаваная акція пад мастацкім музеем. Жанчыны, узброеныя чырвонай памадай, збіраліся вязаць чырвона-белыя шалікі на прыступках. Я подумала, там нас дакладна павяжуць. Пасля месцам збору абвясцілі камароўку. Планаваўся жаночы марш. Мы шли уже по Куйбышева и шли в сторону Немиги, и тут внезапно кто-то истошно закричал, что мы идем в ловушку, что надо идти в сторону проспекта. И мы снова все развернулись и пошли на Машерова. Но по сути, наверное, в тот день ловушки были везде. Мы как раз к горизонту прошли, мы шли прямо, а машина проехала вперед, и не оттуда, и они нас так в кольцо и закрыли, и все, и они такие чух-чух побежали. Вначале закрыли, а потом начали приезжать все больше и больше, все страшнее и страшнее. Мне было страшно, у меня там сердце дрожало. Когда я стояла в сцепке, и меня пытался взять вот этот зеленый человек, Оливка, самым сильным впечатлением было то, что я увидела эти руки в кожаных перчатках на себе. Вот это как материализация картинки из фильма. То есть ты много раз это видел, например, в СМИ, и вдруг в какой-то момент ты видишь эту руку и этого человека, такого обезличенного, вдруг ты видишь на себе, в своем теле. И это было самое сильное впечатление для меня, что вот эта картинка ожила, и вот я здесь, это происходит со мной сейчас, и я не знаю, как из этой ситуации выйти. Я поняла, что все стали становиться в сцену. Я тоже. Я пыталась быть не в первом ряду, мне кажется. Я с дочкой ходила на многие марши, потому что мне не было с кем яе пакінуць, банальна. Калі ішлі на камароўку, яна заснула ўвечары ўжо на ноч. Яна спакойна спала ў калясцы, то бок я досыць нармалёвы, яна была не ў курсе таго, што адбываецца. Я пашкадавала, што з дачкой, таму што я і яшчэ адна жанчына былі з вазочкамі. І мы стаялі ў баку, і дзяўчаты адступалі як бы назад, стараючыся больш шчыльна стаць у шчэпку, каб менш было шансаў выхапіць. І мы вазочкамі трошки заміналі, хаця мы стаялі збоку, але яны казалі, тут вазочак, акуратна. І я разумела, што я хацела як лепш, а зрабіла, можа быць, не зусім добра, бо ім яшчэ прыходзілася клапаціцца, каб не штурхнуць каляску. Вось. І калі нас ачапілі, спачатку адзін з супрацоўнікаў крайніх у балаклаве кіўнуў жанчыне, што была таксама з вазочкам, што на выхад. І потым мне, то бок я як бы пайшла, бо мне было вельмі страшна за дзіця. Я разумела, што калі пачнуць штурхаць моцна, і вазочак можа перакуліцца, і ўсё можа адбыцца, таму я выйшла, хаця потым дзесьці мне было ўжо няёмка і сорамна, што я сышла. Интересно, что вот этот визг, который был на высоких частотах, я поняла, что в стрессовой ситуации, а ситуация была стрессовой, бесспорно, все люди ведут себя совершенно по-разному. У меня было оцепенение, то есть я боялась как бы молча. То есть я не кричала, и вообще мне кричать не свойственно. Я даже если участвую в акции, я никогда ничего не выкрикиваю. Я стесняюсь, я спокойно всегда иду и не выхожу, кстати, на проезжую часть. Для меня это как бы нарушение правил. Мне тяжело дается. Как бы преодоление нужно сделать, чтобы что-то крикнуть или выйти на дорогу. Не потому, что я боюсь, а просто потому, что я привыкла ходить по тротуару. Мне очень нравится, когда кто-то поет, но песня — это что-то, что льется, когда ты более или менее спокоен. А когда ты вот находишься в жутком стрессе, а в этот момент я себя в жутком стрессе чувствовала, конечно, я просто молчала. Просто я удалила Телеграм, позвонила мужу и удалила Телеграм. Это все, что я успела сделать. Ну, я спяваў, канешне, спяваў фупалінку з усімі, бо, не ведаю, хтосьці пачаў, я падхапіў. А ў такой стрэсавай сітуацыі гэта насамрэч у некай ступені супакойвала.
Мы яшчэ там пагойдваліся спяваючы. В прынцыпе, гэта звыклая рэч, калі табе страшна спяваць самому сабе альбо яшчэ нейкім чынам. І гэтыя спевы, гэта стаянне некай ступені дазволіла маральна падрыхтавацца да таго, што цябе затрымаюць. По моей методике, такой авторской, я была как обычно одета, как будто я иду на фотосессию для Vogue. Такие красные губы, пиджак какой-то, красный гольфик, брошечки, зонт у меня, трость причем. Вроде элегантная, и если что, можно будет кому-нибудь двинуть. И туфли, но туфли красивые и удобные. И я вот во всем этом наряде, с прической. Еду и думаю, что нужно с тобой погулять, потому что ты мне написала, потому что ты там, я знаю. И вот я с этим зонтичком такая ля-ля-ля, иду и слышу дикий крик. Вот такой крик, я не знаю, как его описать, как будто расстреливают людей, как будто. Такой дикий крик ужасный. И прямо чуть даже так присела и вспомнила сразу же момент из книги Светланы Алексеевич «У войны не женское лицо». Там, где она встретилась с женщиной, которая была в лагере каком-то, и он был расположен на пересечении Машервы и Богдановича. И она говорила, вот я помню, что вот здесь стоял стол, и при мне у женщины отобрали грудного ребенка, и об этот столб его убили. Вот эти ужасы рассказывала просто, и это было как раз то место. Я услышала этот крик, и это было просто как вспышка, когда я вспомнила эту историю. Прошла туда, но все равно я не знаю, что есть такое в человеке, когда тебе страшно, но интересно. Уже в тебе нет этого чувства, что я сейчас пойду бороться за справедливость, сейчас я пойду и всем буду говорить, что я думаю об этом. Нет, тебе уже стало страшно. Но раз ты тут, тебе уже все равно так же и интересно. Памятаю вельмі смешны момант. Калі яны пачалі выдзіраць на топу хлопцаў, ты адразу стала такая, я не аддам. А я абхапіла яго рукамі. Я заргатала, калі зразумела, што трапіла яму ў кішэню. І гэта такі вельмі недарэчны, такі камічны быў. Ну, разумееш, яны на нас пруць, гэтыя псы, а я тут ржу, таму што ў яго ў кішэні лажу. Вот, памятаю, як ён дрыжаў. Ён вельмі моцна дрыжаў. У яго тут все калацілася. І я не магла з ім размаўляць, таму што, па-першае, я яго не ведала. Па-другое, побач стаяла яго дзяўчына. І я думаю, што ну гэта было бы той же сюжэце, калі б я б яму на вуха нешта там шаптала. І я яго просто мацней да сябе прыціснула. Натуральна, што я яго не ўтрымала. А я вот вообще не была спокойная. Был момент, когда я поняла, что меня точно задержат. И вот в тот момент я начала кричать и плакать. И вообще я потеряла над собой контроль. Я боюсь, я могла бы сделать в этой ситуации что-то страшное. Но и он начинает бежать, его сразу же хватают. Ну а мы обсуждали это до того. Если его будут задерживать, не надо за ним идти. Но в тот момент, когда это происходит, у тебя уже как бы есть только один правильный вариант. Ну и все. Они его схватили, а я на него напрыгнула и начала кричать, что я его не отпущу. Ну и все, они нас вместе повалили, потом разняли и на колени поставили, заломали руки. Потом его уводят, а мне говорят, типа, забирай вещи и проваливай. Ну а я не могу уже никуда идти, я бегу за ним. Меня чувак останавливает, а мне было непонятно в тот момент, а почему он меня останавливает. Ну типа это кажется таким очевидным. Вот моего любимого человека прямо сейчас уводят. В смысле я не должна туда идти? В смысле мне просто взять вещи и домой пойти, что ли? Для меня это казалось таким абсурдным, что он меня не понимает. Ну и все, потом подошел другой чувак, там был такой разъяренный бык. И он такой, типа, ну тогда поедешь за ним. Была жанчына з хлопчыкам, трошкі старэйшым, кажа, яму трэба бачыць, якім ён не павінен вырасці. Проста дома сядзець не маглі, і калі не было магчымасці з кім пакінуць дзяцей, гэта было ад безвыходнасці. Не таму, што мы прыкрываемся імі, ці нібыта нават не шкадае. А проста калі чытаеш навіны, валасы пачынаюць варушыцца на галаве, ты разумееш, што варта выйсці, а выйсці можна толькі з дзіцём. Уже шла такая охота на ведьм. Уже всех собрали по обочинам дорог. А я вот иду, и как бы, ты знаешь, идешь как будто в пузыре каком-то, и наблюдаешь за этим. И вот я увидела девушку на велосипеде с белым шлемом. И уже через секунду она просто как будто валькирия какая-то. Она реально выглядела как в кино. Выбежали уже эти армейцы, типа все страшные, такие в своей форме болотной с балаклавой. И женщины какие-то стали в сцепку. Я оказалась на краешке этой сцепки. А девочка эта в белом своем, господи, шлеме. Она как Джеки Чан. Вот такая стала в позу и была готова драться. Вжала плечи. Такая вот хоп, и она прыгает, типа буду отбиваться, если что.
вроде как эти парни, или как их назвать, военные, они что-то начали мужчин всех потихоньку забирать. Женщины, естественно, начали кричать. Типа, что вы делаете? Как всегда это происходит. И вот какая-то женщина подошла в возрасте, подошла к одному из этих ОМОНовцев, или как их там назвать снова. Они замыкали уже вход во двор, так, чтобы туда никто уже не вышел. Она к нему подошла и говорит: кто вы вообще такие? Почему вы себя здесь так ведете? А он ей говорит с улыбкой такой: да что ты, мы свои ребята. И это было не по-доброму. Это было типа: я все равно тебе дам пизды. И типа хочешь, не хочешь, а тебе все равно достанется. Причем эта женщина была уже в возрасте. В первый момент я дико заплакала. Я не знаю, что у меня была какая-то истерика. И не то, чтобы плакала из-за того, что меня забирали, а из-за того, что все так происходит. В автозаке я еще поплакала, и меня успокоили. Одна добрая женщина, она меня успокоила. И все, я потом уже, получается, воспринимала это как, даже не знаю, как объяснить, не как приключение, но как какой-то опыт. И вот уже где-то там, посредине этих событий, я услышала вот этот крик еще раз. Наверное, тогда был сделан этот знаменитый кадр, когда женщины так вот прижимаются к стенке. И я тогда поняла, что все, ты там, ты уже в порядке, тебя запаковали, сидит в безопасном месте, в колпаке, или как он там называется. Аня обезврежена. Уже террористка это никому точно не навредит. Слава богу, государство безопасности, Аня с этим пациентом. Я ні на кого не гляджу і нічого не запам'ятаю. Сховалася десь у куточку внутрі себе. Все ще тільки почалося, а я вже хочу забити гэта. Спадзяюся, як усе мы тут, што нас адпусцяць пасля складання протаколу. Хоць глыбока ўнутры ведаю, што мне дадуць суткі. Нас заводзяць у спартовую залю, загадваюць выключыць тэлефон і паставіць рэчы перад сабою. У некаторых няма ні сумак і ні заплечнікаў. Іх рэчы, ключы, грошы, тэлефоны складваюць празрыстыя файлікі і сашчэпліваюць стэплерам. І вось яны ляжаць так на падлозе, як целы медуз. Малады мент з моднай фрызурай перадражнівае на беларускую мову. Я перадражніваю яго ў адказ. Людзі, якія насупраць жылі, яны пускалі ў прыбіральню схадзіць. Калі што, яны стол вынеслі, ваду гарачую насілі, каб людзі змаглі сагрэцца гарбатай ці там якой кавы. Нейкую ежу прыносілі. Нас привезли в РУВД, и я впервые увидела работу РУВД. Кажется, что это все так четко, структурировано по форме. То, что увидела я, что системы нет. Что такое ощущение, что связи между милиционерами нет. Вот они сидят, они называют как-то так отпечатки, кто еще не сдал. То есть ощущение, что они приходят к тебе и спрашивают. Хорошо, что у нас люди белорусы добрые, ведь кто не сдал отпечатки, там, я. Но у меня было ощущение, что если бы не наша какая-то помощь, они бы даже не сориентировались, как же все это сделать. Было ощущение, что сами милиционеры, они такие уже привычные к этому всему, они такие уставшие, им так уже все надоело, эти протестующие. Потому что я знаю, что даже вещи оформляют как-то. Вот каждый предмет медленно пишет, там что-то смотрит. И я просто на это смотрела, мне казалось, что всю эту работу можно сделать при должной организации за час максимум, а нас там держать может часов 5. Самыя жахлівыя моманты былі, калі двойчы прыязджала хуткая. Ну, таму што ж мы не ведалі, што там з вамі робіць. А хуткія гэтыя стаялі там хвілін па 40. І ты вось хвілін 40 стаіш і молішся, ну, толькі не Аня. Ну, гэта калі ведаеш, напэўна, гэта гісторыя мне была патрэбная. Бо ёсць у цябе сябры, ёсць. Ну, ты неяк не задумваешся там. Ёсць яны класныя. І ніколі не засяроджвайся на тым, што ты адчуваеш. І ці ты адчуваеш увогуле штосьці для гэтых людзей. Некая руціна такая. А вось тады я стаяла і ледзь не плакала, таму што я не магла сабе ўявіць, што з табой нешта здарыцца. Пока мы ждали, там такой молодой ментеныш, он, короче, устроил, типа, что-то типа шоу «Давай поженимся». Он там из задержанных каких-то молодых парней, типа, сватал к девчонкам, и, короче, он такой по знакам зодиака спрашивал и гуглил совместимость знаков зодиака и говорил нам все это. Он как дед такой старый, какой-то мусорок. Он такой сидел, потом такой: ну, девочка, ну сколько тебе лет? Я говорю: ну, 30. А он такой: ну, так а муж, дети? Я говорю: типа, нет. Так а работаешь ты где? Я говорю: ну, в IT. Так а зарабатываешь? Сколько зарабатываешь?
Я говорю, много. Так а что ж вы это? Как же так получается? Я говорю, ну вот так вот, дедуля, как бы доброе утро. Он такой, о господи, конечно, как будто протрезвел. А тут апокалипсис. Я помню еду, именно овсянку, ужасную. Я ее там 2 ложки съела, не доела в итоге. Съела хлеб и чай. Я была благодарна этому хлебу, чаю, не знаю. Я хлеб, по сути, очень редко ем. А в этот раз был очень вкусным, вот. И пила чай. Он был очень-очень сладкий. Я, естественно, после этого отсыпалась. Просыпаюсь от того, что у меня под дверью спальни кто-то скребется. А у меня 4 детей, и они не смогли дождаться, пока я проснусь, и они, наконец, проскреблись, кинулись все ко мне, смотрели на меня просто. Я для них была героем. С таким восторгом на меня смотрели. Конечно, самый приятный момент во всем этом мероприятии. У младшего сына синдром Аспергера. Это такой легкий аутизм. Он замкнут на себе, эмоции других людей почти не понимает. Хочешь его обнять и видишь, как это ему неприятно. Так вот, когда мои дети пришли ко мне в спальню утром, он взял меня за руку и со слезами в глазах сказал: «Мама, я за тебя так волновался». И мы с ним обнялись. И когда шел суд, у меня была такая позиция. Думаю, я не буду делать вид, что я бедная несчастная овечка, которыми нас называют. Я разговаривала довольно уверенно, и я бы даже сказала где-то с вызовом, так, что было видно, я не сломлена. Это мое законное право, и я его отстаиваю. Ну и что суд этот какой-то странный, этот скайп трещащий? Я ни хрена не слышала, мои свидетели не пришли. Там коза эта драная что-то с бумажки зачитала. Чё, блин, какое сопротивление? Я вешу 50 килограммов. Я говорю, я не согласна, ну давайте мне, пожалуйста, штраф. Она такая, ну ладно, 30 базовых. Так. Антракт. Ну, привезли нас на Жодино. Прием был отвратительный. Вокруг собаки и стоят дофига этих надзирателей. Все с этими дубинками. По итогу пошли по этим катакомбам. Я пошла каким-то непонятным делом первое самое. Он все на меня оборачивался и орал быстрее. И передо мной так шел и по стене дубинкой бил без конца. Там пацанам каким-то немножечко дали за то, что они бошками вертели во все стороны. А отреагировал я категорически. Согласен с нашими властями. Вот в такой форме я отреагировал. Подумал, ну что, ну влипло, потому что знал, что в принципе твое вот такое настроение к данным ситуациям. Что и должно было случиться. Я, зная твое отношение к этой системе, знал, что ты там все-таки была не просто так. Ты была там с теми, кто был виноват. И ты была за них целиком и полностью. Передаю привет маме. Так и поняли сразу. Гэта быў ліст ад ліст ад сябра, які цяпер сам павядвязены на хіміі. Учора адправіў табе першы ліст, але адправіў яго на Крэсціна. Сёння даведаюся, што цябе перавялі ў Жодзіна. Мой той ліст прачытае нейкі сяржант і выкінуў. Часта на нейкія прыкрасці ў жыцці я гляджу як на кароткі атрызак часу. То бок гэтая прыкрасць мае свой канец. І я сябе настройваю, што гэта закончыцца. Я ніколі так не мог прымерыцца да сітуацыі ў краіне. Цяпер магу. Трэба толькі рабіць, што можаш. І чакаць. Ты пры сустрэчах заўжды выпраменьваеш аптымізм. Спадзяюся, што і мой цяпер дойдзе да цябе. І цябе нішто не здолее засмуціць. Табе цяпер не бачна гэта, але мы цябе любім. Чытаем твае вершы, фэйсбуку тваіх фота і тваіх радках. Цяпер, мне здаецца, 9 сутак гэта нармальна, немного. А тады 9 сутак, гэта здавалася, ну просто. На мяне вельмі шторміло. Мы какую-то такую еду сладенькую, у нас лежала в одном месте, а вся остальная еда в другом. У нас же были разные полочки для разных вещей. Мы все вместе складывали, потому что и так все в одной ситуации. Плюс кому-то передали 2 передачки, 3, а кому-то только одну. И чтобы тоже как-то поделиться, чтобы всем комфортно, как-то скидывались. Такія дзяўчынкі. Мы не разумелі, як такое ўвогуле можа быць. То бок, гэта быў, напэўна, такі час, калі наша, пэўна, вера пакасілася. Таму што мы не чакалі. Мы думалі, што вось мы дзяўчынкі, такія хрупкія, нежныя. А
Адстаялі там 11-го, 12-го жніўня, ўсё адстаялі. Зараз сваімі маршамі увесь свет перапылі. А тут бац і ні. Я сябе адчувала вельмі уязвімай, то бок гэта быў пік маёй жаночай нейкай уязвімасці. І потым, як быццам бы ты выбудоўваеш назад усё па кірпічыку. Назад усё выбудоўваеш нейкімі простымі штукамі. Як можаш, так і выбудоўваеш. Во-первых, у меня появились подруги. У меня вообще с женщинами не то чтобы отношения ладились. Даже к феминизму я относилась, я такая, я люблю сильных мужчин, мужественность, властность, и вот это все. И это не очень как бы вписывается в понятие феминизма. Ну, то есть я, естественно, из-за того, чтобы женщины были равноправными с мужчинами и все такое, понятное дело, но и при этом мне самой нужен какой-то маскулинный тип. У меня всегда такие были отношения с женщинами. Ну, я не то чтобы им доверяю, мне сложно раскрыться, мне даже вот физически бывает сложно прикоснуться к женщине в плане того, что я чувствую себя не в безопасности. Вот, например, когда я с мамой, она пытается меня обнять, для меня это всегда огромный стресс. Мне хочется, чтобы это скорее закончилось. А тут, конечно, вся эта революция заставила посмотреть на женщин совсем по-другому, потому что на самом деле можно сказать, что они ее сделали. Мы были очень сильными, очень смелыми. Я думаю, что многие женщины в этой революции узнали про себя много нового. Я, например, не знала, что я такая смелая. И я не знала, что могу вытерпеть вот такое, что произошло со мной. Я не знала, что я способна защищать мужчину. Не знала, что способна броситься за любимым человеком, которого забирают. Я не знала, что я так могу. А оказалось, что я могу. И оказалось, что женщины такие классные, тоже могут. И, ну, в общем, это было приятным открытием. Ты до этого головой это можешь понимать, но вот в этой революции я это почувствовала. Я почувствовала, наконец, что такое женская солидарность. И это было важно. Адна была з каскада, і калі здымалі сцягі, яна заблакавала там сваёй машынай ім дарогу, двор. І яе арыштавалі на 15 сутак. Дык аказалася, што яна выпадкова, што яна там нешта не зразумела, куды ехаць, і выпадкова заблакавала гэты двор. Ну, пакуль яна пабыла, яна, канешне, шмат задумалася і пра чыста чалавечыя паводзіны, як правільна. Ну, там, ігнараваць ці не ігнараваць тое, што адбываецца. І як вось пра смеласць. Ну, гэта ўжо такое, навошта мне вось у жыцці дадзеная турма. Такія вось развагі. Турма да гэтага, канешне, спрыяе. А як трусы табе выбіралі? Просто ж мы вырашылі, што ну там жа няма трэба, ніхто не ведае твайго памеру. Гэта першае. І ніхто не ведае, які фасон ты любіш. Ну вот, і мы стаім і выбіраем. Я знайшла гэты ружовы і кажу, а давайте мы пастебёмся, хай яна там паржот. І купім ёй ружовыя. Даша такая, не, ну гэта не сур'ёзна, давайте якія-небудзь чорныя, но практычна. Карацей, мы не знайшлі нічога лепшага. Мы ўзялі гэты ружовыя, вот. І ў пару да ружовых я табе выбірала маску для сон. І я такая раніцай стаяла на прыпынку, любавалася ўсходам, а міма праходила троица алкаголькаў, бомжаватага такога выгляду, і яны крычалі: «Жыве Беларусь!» І каля мяне на прыпынку стаяла бабка такого выгляду вельмі сварлівага. І вось яна глядзіць на іх. Ну правильно, вот такие ходят на протесты. Праз некалькі гадзін я выйду адсюль. Каб прыспешыць гэтую гадзіну, мы селі заплятаць адна адной валасы. Ніколі дагэтуль я не перажывала гэтага як настолькі сакральны рытуал. Жанчыны рознага ўзросту, рознага характару, з розным досведам сядзяць на жалезнай турэмнай лаўцы і ланцужком адна адной заплятаюць косы да каласкі. Таких румен. Нам оказал честь и вышел к нам начальник этой тюрьмы. Учреждение закрытого типа, как он сказал. Такой, знаешь, бравый мужчина, настоящий рыцарь. Наверное, он думает о себе именно так, что он Ланселот, не меньше. Но, тем не менее, на нем эта форма, реально отвратительная форма, ужасно скроенная, как будто бы завернули в ветошь его какую-то. Они все уже как будто бы старые, пузатые. Короче, не сын маминой подруги, это точно. И вот он к нам соизволил подойти и сказать своей такой воспитанной речью:
Вот это вот все дела, что мы здесь гости, а это учреждение закрытого типа, это тюрьма, а не что мы тут вот шутки шутим. Не надо. И что еще и шуметь не надо. Надо отойти на 100 метров и ждать тихонечко. Вот и такой походкой. Типа вот эту походку можно описать, знаешь, как вот хозяин жоден. Вийшов гэты начальнік. Я пачала з ім сварыцца, спрачацца. Не было адчування страху. Больш мяне нейкі кураж сяляўся. Я такая, блин, ну што вось ты мне зробіш зараз? Ну гэта смешна. То бок я разумела неяк, што ў гэтай пазіцыі. Тады мы з імі былі больш неяк ураўнаважаныя. І больш было ўражанне, што мы перамагаем. Ён мне кажа, можа быць, вы тут тэрарыстка. Пачаў штосьці такое мне казаць. А я ржала, таму што я стаю, у мяне ў адной руцэ маліны, а ў другой кветкі. Так, кажу, а чым менавіта, дзе я хаваю? Не знаю. А я яшчэ зусім асмялела і такая стаю, кажу, слухайце, мы стаім, таму што чакаем сваіх людзей, якія выйдуць, і ім будзе весела бачыць людзей, якіх чакаюць. І ён такі кажа, адкуль вы ведаеце? Я такая кажу, а вы сидели в тюрьме? Ну и все, когда тебя выпустили, я подумала, боже ж мой. А он такой, типа, ну как же так? Я ж тут рыцарь, какая тюрьма? Я сюда сажаю богатых и террористов всяких, кто наворовал. Ну и все, когда тебя выпустили, я подумала, боже ж мой, в этой мастерке все это время, грязная, бедная вся. А вышла такая, ничто себе, фризура тут такая, я думаю, ни хрена себе террористка. Какой у них там внутренний салон красоты или что, типа всех припудрить троху перед выходом. Но да, так просто было хорошо, момент этого маленького счастья, когда они случались редко, но хорошо. И вот тогда все тебя начали обнимать, целовать, кормить малиной. Меня переломило как бы на до и после. И ты как-то больше понимаешь людей, которые там сидят до сих пор. И вообще намного грустнее становится, потому что это для тебя уже не такое абстрактное, какая-то вещь, которая там происходит. Типа, да, люди сидят, да, над ними издеваются, а ты был в лучших условиях, объективно, если посмотреть. И тебе было плохо там. И из-за этого становится в 1000 раз больнее читать про все эти задержания. Вот Мария Колесник, ты прекрасно осознаешь, что человек сильный, у нее будут последствия после того, как она столько лет сидела. А ты вот видела своими глазами человека, который свихнулся из-за такого маленького количества суток. И типа, ну, как она будет сидеть 2 года? Из-за этого становится невыносимо. Я горжусь твоими друзьями. Увидев их потом, всех, насколько вы дружны, вы большие молодцы, поддерживаете друг друга. И это очень важно, когда в жизни есть такие люди. Скажи коротко, как ты справилась с последними днями? Было не слишком страшно? Але чытаць было не вельмі проста праз вось гэту вёрстку, таму што таму што некаторых словаў проста не бачна, няма ніякіх знакаў прыпынку і проста вось арыентуешся як у фрыстайле, такі сам сабе. Ну, то бок што можна гэта і трактаваць неяк, як ты адчуваеш, калі чытаеш, але вось калі чытаеш для публікі, это не так проста. Да, это все равно есть свобода. Кто дает тебе на самом деле свободу? Кто не ведает, як ты написал. А я хотела даць фідбэк, дарэчы, то бок я магу сабе ўявіць, што, напэўна, калі чытаеш у голас, то там складаней, там інтанацыю знайсці, вось гэтыя прыпынкі, я бачыла, што вы тут сабе пазначылі там такія. Ну, крыху так, у мяне ёсць это. Але калі чытаеш пра сябе, вельмі класна чытаецца. І, дарэчы, якраз мне вельмі цікавіць гэтыя практыкі перадачы вуснасці на пісьме. Мне вельмі спадабалася. Адзінае, што я яшчэ пакуль не зразумела функцыю вось якраз такі гэтых падвойных прабелаў, потому што я спачатку думала, што можа там вось якраз такі нейкі такі намёк на інтанацыю, там на нейкія перапынкі такія натуральныя. Вось, і там трэба ўчытацца, тому што мне так цікавіць, вось чаму там мусіць чалавек там збянтэжна так прыпыніцца, спаткнуцца і так далей. Але пра сябе чытаць вельмі класна, мне вельмі спадабалася. Вёрстка мне вельмі спадабалася, вельмі прыгожая кніжка, і я хачу набыць, і я забіла 1 асобнік. Зараз я мне там у нас. Дзякуй вялікі. І вельмі таксама я хочу дадаць ад сябе
сабе, што было цікава, што гэты час ён быў вельмі насычаны на розныя падзеі. І там здаралася столькі гісторый, яны былі смешныя і сумныя, і вось гэтая амплітуда эмоцый, яна была настолькі вялікая кожны дзень. І я вельмі ўдзячная Ані, што яна захавала некаторыя такія рэчы, тыпу, як дзяўчына выпадкова заблакавала двор, яе арыштавалі. Вось, ну, ведаеце, там гэта сапраўды... Была дзяўчына, якая рэальна, яна абаранялася, она просто вот барацьбой займалася, і нас змагла сябе абараніць за кошт таго, яна ведала, што як групавацца і як не даць сябе там. Да, і вось гэта рэальна былі смешныя, іранічныя моманты. Кніжка, вось мне гэта і хацелася паказаць, якія мы насамрэч былі розныя, да, і няма ніякага аднолькавага і адзінаправільнага спосабу прачытаць гэта ўсё. І в той час, як камусьці спевы дапамагалі, хтосьці казаў: «О, боже мой, это жах, я не люблю такога», да, і там хтосьці рваўся на дарогу, а хтосьці мне некамфортна. І вось, але ўвогуле ўся гэта салідарнасць якая-то была. Так, вось гэта мой трибют такі, да, всім людзям, вось, які просто былі побач і внутры, і за межамі турмы. І таму што вельмі часта пра іх мы не гаворым. А ім было, можа быць, цяжэй. Я пра гэта пішу, да, калі я там выйшла, я ўбачыла это ўсё. Там гэта просто тьма людзей, якая клапацілася, хвалявалася, штосьці рабілі. А мне здавалася, ну, а я-то знала, што я ў парадку. Яны ж не ведалі, што я ў парадку. Ну, я думаю, што я ў парадку. Прынамсі, мяне не білі, не гвалтілі, гэта азначала ў парадку. Это у вас быў калісьці допіс пра вось якраз такі, мне падаецца, што можа гэта якраз у вас было дзесьці ў Фейсбуку, пра тое, што вось мы тут сядзім, смяёмся у турме, і потым у нейкі момант хтосьці успамінае і гаворыць: не, нам нельга смяяцца, таму што ёсць людзі, якія хвалююцца за нас звонку, і ну, яны нібыта усё перажываюць інтэнсіўней, цяжэй, а вось мы тут можам сабе дазволіць пасмяяцца. І мы потым, калі гэта чыталі адсюль, гэта таксама была метафора пра тое, як гэта ўсё падавалася, напрыклад, з Нямеччыны, з замежжа, калі ўсё адбывалася ў Беларусі ў гэтым сэнсе. Вось. І тут вось мы таксама ўсе такая экскурсія, ну, то бок звонку таксама ўсё падавалася, напэўна, інакш, як гэтых людзей, якія чакалі. Так. Ну да, тому што, напрыклад, унутры смех нам патрэбны быў, бо гэта псіхалагічная разгрузка. І мы смяяліся вельмі шмат. Ну, залежна насамрэч ад камеры. У адной камеры дзяўчаты пастаянна ржалі і пастаянна жартавалі там, да. А там, да, ну то бок, таму што ім гэта дапамагала псіхалагічна. Хто я? Мы чыталі гісторыі ўвесь час. Мы пра мужчын размаўлялі. Это было, ну, вось в одной камере, і пасля мяне перасялення, вось у камеры, дзе была найдаўжэй, мы там, вось гэта быў наш спосаб. Мы размаўлялі пра мужчын, якія такія інтымныя гісторыі, все свае стасункі абмеркавалі, такая псіхатэрапія у нас была. Гэта быў вось наш спосаб. Хтосьці інтэлектуальныя лекцыі праводзіў, і гэта быў спосаб. А у хлопца там, бо ёсць жа там, чаму гэта мне здалося яшчэ настолькі важным, каб кнігу напісаць, што гэта быў пераломны момант, калі вось свядома сталі жанчыны арыштоўваць. Всё, патрыархат зламаўся. Ну, ці гэты патрыархат, які граў на нас, што тако, ну, бо мы ж так і думалі, яны такія прыйшлі, і нас там да халеры. І такі: давайте мужчын забяром, а вы ідзіце. Мы такі: не, знаете, ну давай гэта хлопцу хаваць, нешта там проста за сабой, ну такое як бы, да. І вось, і ўсё, ім далі загад урэшце, бо мы не здаваліся, і ў партыі такія не сходзілі. І мне здалося гэта вельмі важна, але тут ёсць і хлопцы, і мужчынскіх гісторый проста менш. Ну, і так цікава розніца, да, там, яны там гралі, да, Дзіма вось пра гэта лепш за мяне распавядзе. Дзіма там быў, там зляпілі з хлеба, там нейкія карты рабілі, ну, там рабілі пратэст, яны рабілі плакат, і хадзілі вакол стала, і той марш быў. Вось, то бок, ну, там ёсць такія моманты. І ёсць, напрыклад, нават голас хлопца, якога ўжо няма, ён загінуў. Ён нават быў каліноўцам пасля, ён не на вайне загінуў пасля ўжо. Ну, і гэта набывае всю такую значнасць дадатковую, што
Вось я захавала яго памяць. Не ведаю, наколькі гэта важна, маштаб там вечнасці.